О, хочаш жарт на пачатак? Ну, давай. Ведаеш, што агульнага паміж нашым сённяшнім героем і крымінальным аўтарытэтам Янам? Не. У крымінальнага аўтарытэта таксама есть купала на спіне. Вітанкі, я Наста. Я Кірыл. І гэта культурна-забаўляльны падкаст умоўны, на працягу якога мы будзем распавядаць вам пра жыццё і творчасць беларускіх літаратараў ды ўзнімаць розныя сацыяльныя пытанні, аб якіх прачыталі. І сёння мы пагаворым пра мастадонта беларускай літаратуры, паэта, драматурга і перакладчыка Янку Купалу. А таксама пагаворым пра самаідэнтыфікацыю і грашовае пытанне. За грошы так, альбо ёсць у гэтым некае але. Твор тутэйшы нам у дапамогу. Ну і перад пачаткам хацем нагадаць, што мы маем соцсеткі. Інстаграм, Ютуб, усё лёгка шукаецца па слову умоўныя. Подписывайтесь, ставьте падабайкі і пакідайце каментары. Дзяліцеся нашымі выпускамі са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа нам прасоўваць беларускую культуру ў масы. Калі мы адзначылі тэму самаідэнтыфікацыі, трэба трошкі пагаворыць аб тым, што гэта такое. Зразумела, сама гэта штосьці менавіта пра цябе. Ідэнтыфікацыя — гэта разуменне таго пра чалавека. Не ўсё сводзіцца к цябе. Я тут леў. Штосьці, што ты пачынаеш? А прысказаў? Цябе, табе, зараз мяне опять заклююць. Да не падсцельвай, усё роўна напхай. Самаідэнтыфікацыя — гэта працэс астасавання сябе з пэўным вобразам альбо некай сацыяльнай групай. Існуе некалькі катэгорый таго, як гэта можна падзяліць, але, верагодна, адна з самых простых і зразумелых, яна ўключае ў сябе прафесійнае, сямейнае, этнічнае, грамадзянскае, рэгіянальнае, палітычнае, рэлігійнае, эвалюцыйна-відавая, гендерная і маральная. Ты можаш сябе ідэнтыфікаваць з адной з гэтых груп. Зараз у нас у беларусаў як нацыянальная ідэя адна з іх пытанне самаідэнтыфікацыі. Цяжкае і доўгае пытанне. Цяжкае і доўгае пытанне. Але зразумела, што гэтае пытанне пераследуе нас ужо не адзін дзесятак год. І нават не адно стагоддзе. Нават не адно стагоддзе. Але калі мы павяртаемся да нашага першага выпуску, мы гаворылі пра сацыяльны гвалт. Гэта калі цябе не даюць рэалізавацца ў некай сацыяльнай сферы. І адзінае выратаванне, якое я бачу адносна гэтага, гэта разумець, хто ты ёсць. То есть вырашыць пытанне самаідэнтыфікацыі. І вось зараз мы нібыта ствараем вось гэты мостак паміж першым і другім выпускам і тлумачым, чаму мы выбралі менавіта гэтую тэму для сённяшняга эпізоду. Бываюць людзі, якія гатовыя змяняць самаідэнтыфікацыю. То есть яны могуць падстрайвацца, яны могуць аддаваць перавагу, напрыклад, з этнічнай на прафесійную дзейнасць. Ну і гэта нармальна, можна лічыць нармальным, таму што кожны чалавек шукае сабе цёплае месца. Так. І сёння мы якраз праз твор тутэйшы, мы гэта і паспрабуем абмеркаваць. Таму што нібыта з школьных гадоў твор тутэйшы у мяне асацыюецца менавіта з гэтым пытаннем, а галоўны герой вось з такім чалавекам. Але пасля таго, як я перачытаў п'есу, для мяне ўсё стала не настолькі катэгарычна. А што для цябе было катэгарычным у гэтым творы раней? Чаму зараз гэта так мякчэй? Я лічыў, што вось там ёсць такі падлец, падонак. Я не ведаю, як гэта перакладаецца па-беларуску. Недобры чалавек. Недобры чалавек. Што там ёсць вось гэты галоўны герой, які нібыта прадае родзіну, прадае беларусаў, робіць усім недобрыя рэчы, і што ён адмоўны герой. Але для мяне знайшліся некаторыя але ў гэтай гісторыі. Тыя але, которые пазваляюць мне зрабіць выснавак, што я не хочу адчуваць да яго, напрыклад, ненавісць або асуджваць яго. Ты ўжо не так моцна яго асуджваеш, не так катэгарычна і разумееш, чаму ён так рабіў. Мабыць, не адабраеш гэтага, але і не хочаш асуджаць, таму што, ну, окей. І ў мяне яму так добра. Так, у мяне адносна гэтага з'яўляецца пытанне да аўтара. Не да героя, а да аўтара. У апошні раз мы распачалі з твора, але ў гэты раз мы вырашылі, што біяграфія
аўтара біяграфія Янкі Купалы настолькі цікавая, настолькі насычаная, што лепей пачаць з яе, і да таго моманту, калі мы прыйдзем да тутэйшых, вы, мабыць, ужо па большай частцы зразумееце, чаму яны былі напісаны і які быў падмурак. І гэта можа адказаць на маі пытанні, то можа мне не прыйдзецца іх задаваць. Ну і што, пачынаем з самых простых і галоўных рэчаў. Простыя словы, простыя рэчы. Так, ціха, спакойна, а то мы не запішемся. І будзе ў нас караоке. Пачнем з самага простага, што сапраўднае імя Янкі Купалы гэта Іван Дамінікавіч Луцевіч. Дамінік Тарэта. Джокер. То Тарэта. А ў мяне Джокер. Вось, розніца пакаленняў. Фабрика зорак. Так. А я «Форсаж» просто не глядела. Вяртаемся к Купале. Сапраўднае імя Купалы Іван Дамінікавіч Луцевіч. Ён нарадзіўся 7 ліпеня 1882 году ў фальварку Вязанка. Зараз гэта Маладзешанскі раён Менскай вобласці, а раней гэта была Віленская губернія. Бацькі Івана Дамінік Ануфрыевіч Луцевіч і Бянігна Івановна у дзявостве Валасевіч. Бацькі паходзілі з роду збяднелай шляхты, якая арандавала зямлю ў памешчыцкіх фальварках. На жаль, за часамі расійскай імперыі род не змог дакументальна пацвердзіць сваё шляхецкае паходжанне. У пошуках зямлі і працы бацькі вымушаны былі пастаянна пераязджаць. Вандроўнае жыццё гэта не самая лепшая рэч і не самая спрыяльная рэч для адукацыі дзяцей, што і перашкаджала малому Івану. У вандроўных настаўніках спачатку ён вывучыўся па-польску, і, дарэчы, першай мовай Івана Луцевіча была польская, таму што ўсё ж такі каталіцкая сям'я, былая шляхта, і польская мова лічылася ўсё ж такі першай у іх. Вось, а далей рускую азбуку ён вывучыў з дапамогай сваёй няні. У вёсках заўсёды, дарэчы, своеасабліва ставіліся да бібліяфілаў. Я просто уяўляю, як ён прыходзіў у гэтай вёсцы і такі: я бібліяфіл, і яму такі: будь здаровы, але што з табой? Але кнігі не крадуць. Вось, і пра хлопчыка Івана хтосьці казаў, што добра, калі ён шмат чытае, бо будзе адукаваны, а хтосьці, наадварот, казаў яго маці, што нібыцца сурочылі хлопца, бо касіў ён дрэнна, араў зямлю марудна, а пасвіць жывёлаў яму дык наогуле не давяралі. Беларучка? Ну, не зусім. Ён проста неуважліва за гэтым усім сачыў. І яго сястра Леакадзія Луцевіч узгадвала, як яе бацька паслаў следам за Іванам паглядзець, ну вось што ён там. Прыбегла Леакадзія, бачыць, ясь чытае, а конь у збажыне. Адгоніць каня і назад дадому. А ясь мог нават і не заўважыць, што хтосьці прыходзіў. Вось такі ён быў уважлівы да гэтага, любіў кнігі. Адну зіму Іван Луцевіч наведаў сенецкае двухкляснае народнае вучылішча. Потым у Менску каля 5 месяцаў ён вучыўся ў прыватнай падрыхтоўчай школе. У 1898 годзе ён скончыў беларускае народнае вучылішча. Подожди, 904 год? 92-94, ему 20-22 гады. Ну, як 18... мы перайшлі? Я страціўся. А дзяцінства было і ўсё. Там нічога больш такого. То есть ён навучыўся, ён пайшоў, так, ён скончыў гэтай адукацыі, вось. І калі Луцевічы жылі ў селішах, а было гэта з 1895 па 1904 гады, Іван пазнаёміўся з уладальнікам суседняга маёнтку Зыгмантам Чаховічам, паплечнікам Кастуся Каліноўскага, які быў асуджаны... Паплечнік — гэта сябр? Ну, паплечнік як военны калега. Ну, у сэнсе, спаборнік таксама. Паплечнік, які быў асуджаны за ўдзел у паўстанні 1863 года на 12 гадоў катаргі, а з 1870-го ён жыў на паўлегальным становішчы ў сваім маёнтку Малыя Бясяды. Луцевіч карыстаўся яго багатай бібліятэкай, дзе ўпершыню пазнаёміўся з нелегальнай літаратурай, пераважна пра паўстанне, канешне ж. І гэта знаёмства было значным штуршком для развіцця нацыянальнай самасвядомасці Купалы і зацікаўленасці ў мінулым Беларусі. У селішчы ў 1902 годзе памірае яго бацька Купалы,
І як старэйшы з 7 дзяцей, Іван Луцевіч застаўся... Вёска. Так. Старэйшы. Так. І Іван Луцевіч застаўся за гаспадара. Праз паўгода ад шкарлятыны памёр малодшы брат Казік, а яшчэ праз тыдзень сёстры Геля і Сабіна. Прыкінь, адразу 3 дзяцей і мужа схраніць. Трэба было карміць сям'ю, канешне ж, і каб зарабіць грошы, Луцевіч пачаў працаваць вандроўным настаўнікам, пісарам у судовага следчага ў Радашковічах, малодшым прыказчыкам у маёнтку Беліца, практыкантам і памочнікам вінакура, на бровары ў маёнтку пана Александра Яновича Любаньскага ў Ехімоўшчыне і ў маёнтку Дольны Сноў. Сколькі грошай ён траціў на таксоўку? І ў гэтых нязручных умовах ён пачынае ўжо не ўрыўкамі, а рэгулярна пісаць па 200-300 радкоў на дзень. Першыя ягоныя творы былі польскамоўнымі, зразумела, і яны былі надрукаваны ў 1903-1904 годах у часопісе «Зерно», па-беларуску «Зерне», пад псеўданімам К.А. То бок К, працяжнік А. Кар! Каста здесь. Не? К. Ладно. Першыя вершы на беларускай мове былі «Мая доля», датуецца 15 ліпеня 1904 года, які напісаны, дарэчы, лацінкай. І «Мужик». Я мужик, дурны мужик. Памятаеш гэты верш? Па тваіх вачах... Не пытай мяне такія правакацыйныя пытанні. Што ж ты мяне падстаўляеш? Восень 1908 года па запрашэнні Івана і Антона Луцкевічаў Купала пераехаў у Вільню. Луцкевічы уладкавалі яго бібліятэкарам бібліятэкі чытальні «Веды» Барыса Даніловіча. Яны проста пра яго даведаліся праз сродкі... Праз соцсеткі. Падпісаліся на яго ў інсце. Я ж з Вільні у Фейсбуку. І яны проста яго запрасілі, каб ён пісаў далей. Як пісаў? Яны уладкавалі яго бібліятэкарам. Адначасова яны давалі Купалу працу па адбіранні і рэдагаванні тэкстаў. А дзеці? Дзеці там засталіся ўсе з маці. То есть ён як такой, типа, ревідэрчы? Ну, у сям'і заўсёды мусіць быць адзін чалавек, які з'ехаў за мяжу і нібыта такі шчаслівы. Заўсёды гэта нібыта тая жанчына, якая прыязджае потом у экстравагантнай шляпцы і дае грошы ўсім, а тут ён хлопец, гаспадар, то есть няма нічога. Так, ну ён жа не хоча працаваць фізічна, і ён уладкаваўся ў бібліятэку. Чаму не? Грошы плаціць, усё класна. З'ехаў у Вільню, развіццё нейкае. А ў якім годзе? Это восень 1908-го. Яму 26 гадоў. Так. Окей. Аднойчы раніцай да сваіх сябраў прыйшла дзяўчына. Дзверы ёй адчыніў Купала. На парозе стаяла хто? Маць Тэрэзы. Паўліна Мядзёлка. Купале тады было 26 гадоў. Мядзёлка? Мядзёлка. Навошта ты жанчыну аскарбляеш? Мяцёлка. Сама ты мяцёлка. Мядзёлка! Сам ты мяцёлка. Купале тады было 26 гадоў, Паўліне толькі 15. Мядзёлка ўзгадвала, што уяўляла Купалу зусім іншым, больш старэйшым і самавітым, а па факце ён аказаўся звычайным хлопцам. Ну, канешне. Калі цябе 15, ты такой, яму 26, верагодна, ён скора памрэ. А ў свае 26 ты адчуваеш сябе на 15. А ў 26 я таксама адчуваю, што я скора памру. Все лагічна. Нічога не змяняецца. Хоць у кагосьці стабільнасць у жыцці. У гэты перыяд Купала быў закаханы, дарэчы, у літоўскую пісьменніцу Марыю Ластаўскены, якая разам з сястрой пісала эсэ і казкі. Для больш блізкіх стасункаў ім перашкаджаў муж Марыі. Мы не можам быць разам. Чаму? Не магу казаць. У 1908 годзе у Санкт-Петербургу ў выдавецтве «Загляне сонца і ў наша аконца» выйшаў першы зборнік вершаў Купала пад назваю «Жалейка». 152 старонкі каштавалі 50 копеек. Да «Жалейкі» паэт падпісваўся як Янук Купала. Па парадзе прафесара Епімаха Шипіла перайменаваўся ў Янку Купалу. Гэты Епімах Шипіла, дарэчы, быў нейкім прафесарам, я ўжо дакладна так інфармацыю не ўзгадаю, быў прафесарам, які валодаў шмат мовамі, ён быў кшталту лінгвіста, і вось ён казаў, што так лепей будзе гучаць, што не Янук Купала, а Янка Купала. Ну, гэта першы асабісты коуч, які... Так, не, я гэта брэндмейкер. Можна было запісацца на яго на курсы? Улічны дэнсер. Каму што?
У кастрычніку таго ж года Санкт-Петербургскі камітэт па справах друку пры міністэрстве ўнутраных справаў вырашыў канфіскаваць зборнік як антыдзяржаўны і прыцягнуць аўтара і выдавецтва да адказнасці. Шматлікімі намаганнямі арышт з кнігі быў зняты, але ў 1909 годзе наклад кнігі быў паўторна арыштаваны. Расійская імперыя. Я просто пытаюсь зразумець, хто там дрэнны ў гэты момант. У снежні 1909 года Купала пераязджае ў Санкт-Петербург. Там ён... Куды ён палез? Які Санкт-Петербург? Куды? Навошта? Асвета, адукацыя і ўсё такое. Там ён... А ў Вільні не было асветы і адукацыі. Там ён ад 909 да 913 навучаўся на курсах Александра Чарняева пры Петербургскім універсітэце, працаваў у публічнай бібліятэцы, удзельнічаў у рабоце навукова-літаратурнага гуртка беларускіх студэнтаў Петербургскага універсітэта. 3 чэрвеня 1912 года ён завяршыў свой першы сцэнічны твор, камедыю «Паўлінка», якую налета выдалі, а пазней паставілі на сцэне спачатку ў Петербурзе, потым у Вільні і ўлетку 13 года у Радашковічах. Галоўную ролю ў п'есе сыграла Паўліна Мядзёлка, якую і быў прысвечаны твор. І тут цікавы факт. Паўліна Мядзёлка не з'яўляецца прататыпам галоўнай гераіні. Так, ёй быў прысвечаны твор, п'еса, але яна не з'яўляецца прататыпам. Мядзёлка гэта нават асабліва падкрэсліла ў сваіх мемуарах сцежкамі жыцця, якія называюцца. Так, я не зразумеў. У дзверы пастукалася 15гадовая дзяўчына. Гэта ўсё то, што ты мне сказала. Так, Насколькі глыбоко яна пастучалася ў дзверы яго жыцця? Настолькі, каб ёй быў прысвечаны твор, але яна не з'яўлялася прататыпам. Ёй 15 гадоў. Што далей было? Я перажыў Грыбаедава і 14гадовую Ніно. Я і гэта перажыву. Скажы мне, адвешта, што там ёсць сродкі, альбо гэта ўсе замалчваюць? Што, чаму невядома? Дык што далей было? Там яшчэ штосьці далей было? Естественно. П'еса прысвечана ёй, але, як я казала ўжо, яна не з'яўлялася прататыпам галоўнай гераіні. Ёй была Ядвіня Аўлачынская, пляменніца Купалы. У сэнсе сам вобраз Паўлінкі ён спісаў са сваёй племянніцы, а п'еса была прысвечана Паўлінкі. Вот. У лютым 13 года ішлі ўжо апошнія рэпетыцыі Паўлінкі перад прэм'ерай, а ў галоўнай гераіні ўсё не атрымлівалася сцэна пацалунка з Якімам. Як аказалася, досведу рамантычных стасункаў Мядзёлка не мела. І вырашыць гэтае пытанне выклікаўся сам Купала. Так, подожди, а ў якім годзе напісана? Там же ёй ўжо лет 20 з гакам павінна быць. 1912, яна 93-го нараджэння, 19 гадоў ёй. То есть, все, яно у 15гадова все было цывільна, а потым вось у 19 гадоў произошел матч. Так, і пасля прэм'еры ў Петербурзе беларускія студэнты ўручылі Купалу. Так, стоп, ён вырашыў гэтую праблему. Што, ён пацалаваў яе на сцэне, альбо пачаў адносіны? Нет, ён просто як дадатковыя рэпетыцыі вучыў яе цалавацца. Я не магу гэта дакладна сцвярджаць, але так. Усё ж такі стасункі ў іх рамантычныя былі. А ты дакладна прадзюсар? Як ты думаеш, ці атрымалася б штосьці ў будучыні у Купалы з Мядзёлкай? Шчыра? Не, але я магу зрабіць... І ўсё ж такі 11 гадоў розніцы. Я магу зрабіць расклад. У мяне з сабой таро. Так, што у нас тут ёсць? Гэта дзясятка мячэй перагарнутая, яна мае дужа розныя сэнсы. Першапачаткова, калі яны сустрэліся, гэта альбо вялікая помылка, альбо штосьці добрае. Гэта кармічная адпрацоўка. Можа. Наступная карта гаворыць аб тым, што дужа быстра знайшліся нейкія несутыкненні. Адзін чалавек не дае нужную колькасць увагі другому і павагі. І калі б хтосьці зрабіў першы шаг, верагодна, гэта перайшло б да трыумфу. І яно ўсё сканчаецца на міры.
нібыта яны знаходзяць яны адыходзяць друг ад друга і сканчваюць на міры, але то есть нібыта гэта гісторыя не сканчаецца. Нібыта гэта карта ставіць іх адносіны на стоп, але лёс павінен сутыкнуць іх яшчэ раз. Будзе час вялікіх перамен. У кастрычніку 1913 году Купала вяртаецца ў Вільню, дзе працуе сакратаром беларускага выдавецкага таварыства і зноўку супрацоўнічае з нашай Нівай. А з сакавіка 1914 ўжо выходзіць газета пад подпісам Купалы як рэдактара. У жніўні 1914 года пачынаецца Першая сусветная вайна, і Купала з верасня па снежань працуе над антываеннымі вершамі песні вайны. Таксама ён піша артыкулы ў нашай Ніве, накіраваныя супраць вайны. А за артыкул думкі Купала мусіў быць прыцягнуты да судовай адказнасці, але з прычыны набліжэння фронту да Вільні і пачатку эвакуацыі суд не адбыўся. 8 жніўня 1915 года Купала пераязджае з Вільні ў акопы. Пазней жыве ў Арле. Гэта ў Расіі. Акопы — гэта горад. Так. У канцы верасня 1915 Купала выязджае ў Маскву і там вучыцца ў Народным універсітэце імя Шаняўскага. І там жа 23 студзеня 1916 года ён павянчаўся з Уладзіславай Станкевіч у маскоўскім касцёле святых Петра і Паўла. І потым маладыя з'язджаюць у Менск. Знаёмы Купала з Станкевіч былі яшчэ з 1908 года, калі Станкевіч пераехала ў Вільню і пачала працаваць у нашай Ніве. Вось там яны пазнаёміліся і спачатку... Але тады ён быў заняты. Там якаясь пісьменніца літоўская, вось гэта мяцёлка. Станкевіч, дарэчы, таксама не была закаханая ў Купалу спачатку. У яе нейкія там свае стасункі былі, у сэнсе сваё там кахання. І яна Купалу ўвогуле спачатку не прыкмесіла. Ну, просты мужик, дурны мужик. Ёй не падабалася, як ён жартаваў, дарэчы, што ён нібыцца ў яе галаве уяўляўся такім высокім літаратарам і ўсё такое, а ён дастаткова просты хлопец быў. Ну ён жа, калі абагульняць, ён ўсё-такі хлопец вёскі. Ён у яго ёсць адукацыя, але вёску... З яго не выведзеш. Нікога так проста вёску не выведзеш. Нават калі ў цябе 16 гадоў адукацыі или колькі. Ты там всё гаворыла, што ён кудысьці ездзіў навучацца. Доўгі час, дарэчы, ведаюць гэты факт ці не, што лічылася, што Уладзіслава Францаўна паходзіць па матчынай лініі з роду мастака Клода Мане. Ніколі не чуў такі факт. Клод Мане? Але... Вось гэта не пераблытаць Мане і Моне. Проста ў аднаго прозвішча пісалася па-беларуску, другога па-руску, так? Моне і Мане. Але гэта не так. Маці Уладзіславы, Эмілія Мане, насамрэч была французскага паходжання, але прозвішча яна займела ад першага мужа. Пасля разводу яна прыехала з Парыжу на Валожыншчыну з дачкой ад першага шлюбу Марыяй працаваць гувернанткай. Тут яна пабралася шлюбам з ляснічым Францам Станкевічам і нарадзіла яшчэ дваіх, Уладзіславу і яе брата Вікенція. Ведаеш, чаму яна не змяніла прозвішча першага мужа? Ну, яна праходзіла да ЗАГСу і такая: не чапай мяне! Вось, і ёй заставілі Мане мяне. Не расслышалі. Адразу пасля жаніцьбы з Уладзіславай Станкевіч Купала быў прызваны ў расійскую армію. Служыў ён у Менску спачатку, потым улетку таго ж года ён быў пераведзены ў Полацак. Час нямецкай акупацыі Менска паэт правёў у Смаленску і разам з Максімам Гарэцкім быў слухачом факультэта гісторыі мастацтва Смаленскага аддзялення Маскоўскага археалагічнага інстытута. У ліпені 1918 ён атрымаў пасаду агента па забеспячэнні харчамі заходняй вобласці. У студзені 1919 года ён вяртаецца ў Менск па абвяшчэнні Савецкай сацыялістычнай рэспублікі Беларусь. Пазней скасаваны і ўключаны ў межы Літбел ССР, то бок літоўска-беларускай ССР. Працаваў загадчыкам бібліятэкі пры беларускай хатцы. І пазней да Купала ад Францішка Ляхновіча была перададзена пасада галоўнага рэдактара часопіса, і ён становіцца ганаровым членам часовага беларускага нацыянальнага камітэта.
У пачатку 1920 года Купала перанёс цяжкую хваробу і ўжо не так актыўнічаў і ў грамадскай і літаратурнай дзейнасці. 11 ліпеня 1920 года Менск занялі войскі Чырвонай арміі, пасля чаго праз 3 тыдні, то бок 31 ліпеня, адбылося паўторнае абвяшчэнне незалежнасці Беларускай ССР. І праз некаторы час Купала вярнуўся ўсё ж такі да актыўнай працы. І з пачатку 21 года ён быў намеснікам загадчыка літаратурна-выдавецкага аддзялення Наркамсвета БССР. Тут жа пазней ён уваходзіў у склад акадэмічнай камісіі па ўкладанні апрацоўцы беларускай тэрміналогіі і быў членам навуковай рэдакцыйнай калегіі. Ён рэдагаваў часопіс «Вольны сцяг», стаў адным з ініцыятараў утварэння Інстытута беларускай культуры, то бок Інбелкульт, сёння гэта Нацыянальная акадэмія навук, і сапраўдным членам якога быў абраны ў 1922 годзе. Тутэйшыя. Наконец-то. 31 жніўня 1922 года у акопах Купала завяршыў работу над трагікамедыяй «Тутэйшыя», якую забаранілі амаль на 60 гадоў, бо яна іранічна адлюстроўвала менскае гарадское жыццё акупацыйных часоў перыяду Першай сусветнай вайны, калі ў 1918-20 годах адна акупацыя змянялася другой. Афіцыйная бальшавіцкая крытыка абвінаваціла аўтара ў дробна-буржуазным народніцтве і супрацьпастаўленні сябе пралетарскай дыктатуры. Твой выхад. Карацей, тутэйшы. Як я ўжо казаў, і гэта, верагодна, не тое, каб папулярнае меркаванне, але скажу, што не тое, каб п'еса мяне ўразіла. Мне падаецца, калі даваць першы такой высновак, я знайшоў две праблемы для мяне. Першая – гэта жанравасць. Як мне падаецца, трагікамедія выклікала тое, што сам сэнс, ён атрымаўся трошкі ўтрыраваным у недобрым сэнсе. Утрыраванне – гэта адзін з маіх улюбёных прыёмаў у літаратуры, таму што мы ведаем досыць шмат прыкладаў таго, калі яно працуе, але тут атрымалася то, што яно упрасціла, напрыклад, некаторых з герояў. І па-другае, мне не падабаецца монацэнтрыраванасць гэтай п'есы, таму што яна завязана на адным персанажы, і ён адзіны прапісаны. Але давайце пачнем з кароткага зместу, каб было больш зразумела. Гэта п'еса, гэта драматургія. Драматургію чытаць складана, драматургію рэдка хто чытае, але у яе ёсць свае жанравыя асабістасці. Па-першае, гэта тое, што яна пачынаецца з герояў і ўсё верціцца адносна іх. У некаторыя моманты пра жыццё некаторых з герояў мы можам дазнацца толькі з рэмарак аўтара і іх апісанняў. Галоўны герой наш – гэта Мікіта Зносак. Калежскі рэгістратар, але даўно ён ужо не калежскі рэгістратар ужо з першых двух дзей, нават з первай дзеі ён не калежскі рэгістратар. Яму 25 гадоў першапачаткова. І ён спрабуе прыстасавацца да хуткай змены рэжымаў. Да, ён спрабуе сесці ва ўсе крэслы. Засвайвае розныя мовы, бярэ для сябе новыя палітычныя погляды, звычкі новых гаспадароў. Але жыве ён з маці, называе ён чамусьці яе мамашай заўсёды, вось такое, я не ведаю, грубае... Нібыта панібраства нейкае такое, хочацца так сказаць. Ёсць тыя, хто яму супрацьлеглыя ў гэтай п'есе, ёсць тыя, хто нібыта яму больш блізкія па яго меркаванню. Супрацьлеглы фронт для яго – гэта Янка Здольнік, чалавек, які арендуе кватэру у яго, гэта настаўнік, яму таксама 25 гадоў, то есть ён зроблены... Яны ўсе аднаго ўзросту, так? Так, ёсць, і таксама да гэтага Янкі прыязджаюць яго сябры, гэта Лявон. Была вучаніца Янкі, Аленка са сваім бацькам Лявоном Харошкай. Да, Лявон, ён такі селянін, я б яго ахарактарызаваў як дужа усталого чалавека. Яму ўсё гэта ўжо набрыдла. Ён ужо проста дажывае сваё жыццё. Усё, ён такі, што вы робіце, што вы не робіце, рабіце, што хаціце, адчапіцеся. Вось для мяне ён якраз прыклад гэтага тутэйшага. Вот такой, хто ты, тутэйшы? Адчапіся, ідзі сваёй дарогай. Вось, і ў яго ёсць Аленка. Аленка, ёй 17 гадоў, і яна прыклад вось гэтага падлетку ў пубертаце,
я буду казаць сарказмам і гаворыць, што вы все тупыя. Вось для мяне яна характарызуецца так. Яна заўсёды пытаецца паддзець. Яна не можа сасунуць свой язык абратна ў роту і хоча штосьці заўсёды казаць. Вось... Цікава, я гэтага не заўважыла. Ну, для мяне такая простая дзяўчына, якая хоча чагосьці дабіцца праз настаўніцтва, праз вывучэнне у жыцці. У другім, у трэцім акце яе нават Янка заўсёды пытаецца стрымаць, остановіць. Ну, як і ў сямейным жыцці гэта ладзіцца заўсёды. Жонкі кудысьці хоча ўлезці, і муж яе за шкірку, ты куды пайшла? Адзін трымае, другі, я зараз яму лицо наб'ю. І не заўсёды гэта чалавек у шлюбе. Вось, ёсць другая старонка, як я выкраслю гэта для сябе шушара. Ёсць Наста Пабягунская, гэта дзяўчына, якая дужа падабаецца Мікіце. Ён у яе закаханы, ён хоча з ёй быць, але яна гаворыць, пакуль не станеш асэсарам, пакуль не атрымаеш пасаду, з табой я не буду. І ёсць дама, поп, спраўнік і пан. Тых, каго ў першым акце запрашае да сябе гэты Мікіта. Ну, гэта такая святая чацвёрка, паліцэйскі рэлігіёзнік, дама як прадстаўніца чалавека, які ведае, што такое раўты, і, верагодна, больш нічога. Ну і пан заможны чалавек. А дзе дзеянні адбываюцца? Дзеянні у нас адбываюцца ў Менску. Гэта... Так, да, у нас па тэрыторыі па часу гэта Менск, 1918-1920 гады, а першыя 3 дзеянні у нас у 1918-х, а трэці дзеянні ў 1920-х. Амаль усе акты, не дзеянні, акты у кватэры вось нашага галоўнага героя адзіны на вуліцы, каля Камароўкі. Давай павярнемся да гэтай жанравасці п'есы. Калі я чытаў, мне казалася, што яно на штосьці падобнае. І я зразумеў, што мне аддае гэта гоголевскімі камедыямі. У моманце, вось, верагодна, гэтай трагікамедыі, якая больш камедыя. У цэлым яна абазначана як трагікамедыя, нібыта ў самім тэксту. Мне нават не патрэбна было вяртацца да пачатку, каб паглядзець, што гэта за яно. Таму што ў некаторы момант, выкарыстоўваючы прыём слома чацвёртай сцяны, калі героі самі гавораць аб тым, што яны знаходзяцца нібыта ў п'есе, гэты прыём, ён дужа спецыфічны, таму што ён паявіўся, ну, верагодна, за 60 гадоў да гэтага, то есть злом чацвёртай сцяны ён не быў дужа папулярным. Астроўскі яго выкарыставаў адной альбо двух п'есах, але Астроўскі пісаў там па п'есе ў год, у яго было 60 п'ес за ўсё жыццё, наколькі памятаю, 62. Вось. Але для такой вось беларускай літаратуры гэта паказальна для класічнай беларускай драматургіі літаратуры. Ну, ўсё ж такі не дарма называюць Купалу стваральнікам класічнай беларускай літаратуры. Жанр, ён трагікамедыя, але трагі там на вялікую колькасць адсоткаў менш, чым камедыі. І гэта б'е па прапісанасці персанажай. Таму што нават самы прапісаны персанаж, гэта Мікіта. Мы ведаем пра яго, хто яго бацькі, якая у яго прадгісторыя. Мы ведаем усё. Але ён нібыта проста дурніца. Ён такі, хі-хі, ха-ха, я штосьці раблю, у мяне не атрымліваецца, всё. А усе астатнія, я не ведаю, хто яны, я не ведаю, чаго яны хочуць, я не ведаю. То есть... Не, чаму? Мы ж ведаем, чаго хто хоча. Просто яны прыстасоўваюцца да новай улады. Наста хоча быць побач з тым мужчынай, у якога будзе добрая пасада. Але аб гэтым толькі гавораць. Яны нічога нібыта не робяць. Не робяць. А Мікіта робіць. Яны з'яўляюцца прад Мікітай і прыносяць яму звесткі. Вось, глядзі, гэта немец. Вось, глядзі, я на цябе не ажаніўся. Ну, яна адказала яму, окей, гэта можна лічыць за дзеянне. Янка, я хачу павярнуцца ў вёсцу. Навошта? Сядзець там? Я не ведаю гэтага. Окей, ён вярнуўся, ён прыехаў абратна. І адзінае, што з німі прайзашло далей, яны за ўсе 4 акта, яны толькі ажаніліся. Всё. Я не ведаю, як развіваліся гэтыя стасункі. Я не ведаю, як яны да гэтага прыйшлі, ці былі ў них канфлікты. Не ведаю. Яно просто вось ёсць. Мяне паставілі перад фактам. Ну, Алена напісала яшчэ ліст Янку, у якім нібыта прызнавалася ў сваім каханні да яго. А яшчэ Янка у якасці дзеяння, ён прызываў людзей
да самасвядомасці, да нейкіх дзеянняў па захаванню сваёй беларускасці. Там ёсць убросы, не дуже добрае слова, але яны ёсць адносна таго, што мы вось туды схадзілі, мы паглядзелі, як Менск будзе сябе ахоўваць. Зразумела, што яны схадзілі на кола вось гэтых рэвалюцыянераў. Зразумела, што яны штосьці робяць, але гэта ўсё настолькі не карэліруе для мяне. Можа, я не правы, але для мяне ён настолькі не карэліруе з тым дужа утрыраваным Мікітай. Гэта нібыта не стасуецца для мяне. Таму што гэта для мяне важна як для беларуса, таму што я разумею, аб чым яны гавораць, но калі даць гэты тэкст перакласці і даць чалавеку, які не ведае беларускай праблематыкі, яно будзе для яго, як мне падаецца, у некаторыя моманты на ўраўні лозунгаў, якія не падтрыманы нічым. Я магу казаць, што захавай сваю ідэнтычнасць, захавай сваю самасвядомасць, але калі я проста буду гэта казаць і не буду паказваць, да чаго гэта прывядзе или чаму гэта патрэбна рабіць дзеяннямі, гэта будзе нібыта просто словамі. І людзі могуць гэта цаніць толькі з-за таго, наколькі глубока альбо праблема, альбо наадварот павага да гэтага ўсяго ёсць у них, а не ў тэксце. У першым акце Мінск акупаваны немцамі, потым у другім акце немцы сыходзяць, у трэцім акце прыходзяць палякі, у чацвёртым акце прыходзяць Чырвоная армія. Мікіта, ён спрабуе спачатку хоча атрымаць пасаду эсэра. У другім дзеянні ён спрабуе прадаваць гэтыя маркі пасля сустрэчы з немцам, калі ён даў яму взятку і той яго выпусціў. Таксама ён вырашае стаць аратарам, да яго прыходзяць Янка, ось якраз і Алена, пацішаюцца над ім з сарказмам якімсьці яны гавораць з ім. Пра яго свабодную прафесію. Так, яны ўжо з таго моманту яны пачынаюць яго больш высмейваць, ніж чым там пытацца яму дапамагчы альбо пераўбедзіць. Яны проста так. Потым у трэцім дзені гэта зноў дом Мікіты праз некалькі месяцаў. Там палова прадметаў была продана альбо вынесена. У некаторых з комнатаў жывёт якісь польскі рэдактар. Але ён з'язджае, прыязджаюць вось якраз зноў Янка і Алена. Прыходзіць гэта Мікіта ўжо з велізарнымі чамаданамі, у якіх ёсць розныя паперы на ўсе выпадкі жыцця. Яны узвялічваюць у любую нацыю, якую можна знайсці, якая можа прыйсці. І заходзіць у канцы акта чырвонаармеец, Мікіта яго пужаецца, але даведаўшыся, што ён адзіны адстаў ад асноўнай арміі, ён вырашае весці яго ў палон, але той збегае. Праходзіць 2 гады, а вось якраз чацвёрты акт. Мікіта ўжо разумее, што тут будзе ўлада больш ці менш беларуская. Ён вырашае стаць беларускім асэсарам, але навука ў галаву яму не лезе. І ў канцы да яго дадому прыходзяць вось чырвонаармейцы. Галоўны чырвонаармеец пазнае у Мікіце таго самага, хто хацеў везці яго ў палон. Таксама ён ведае, што ён скраў некаторыя з рэчэй з аднаго з складоў, з якоїсь кватэры, таму што Мікіта робіць гэта ўсё, ўсе так робяць, і я буду рабіць, што тут такого. І яго забіраюць у палон. Гэта па сюжэту ўсё. Я таксама хачу падкрэсліць яшчэ адну з складанасцей тэксту і цалкам верагодна беларускай драматургіі, асабіста сучаснай беларускай драматургіі. Гэта мова. Мова і то, як яе выкарыстоўваюць. Справа нават не ў якасці мовы, якая выкарыстоўваецца, а хто на якой мове гаворыць. Таму што мова мае сваю атмасферу, сваю мяккасць, і мова страшна ўплывае на персанажа. Напрыклад, нельга зрабіць у сучаснай драматургіі гопніка беларускамоўным без вялікай на то прычыны. І гэта галоўнае пытанне, хто на якой мове. У нас вось есть 2 фронты, і зразумела, што беларускі фронт, Янка і Алена, яны гавораць па-беларуску. Гэта чыстая беларуская мова. Есть другой фронт, які супрацьпастаўляецца, гэта вось дама. Дама гаворыць на расянцы, то есть у яе ёсць беларускія, ёсць рускія словы, але яны нібыта ў раўнаважаным стане. Ёсць поп, ён гаворыць цалкам расейскай, усё напісана па-расейску, але беларускімі літарамі. І ёсць Мікіта. Усю п'есу ён нібыта гаворыць аб тым, што ён альбо хоча
ведаць расійскую альбо ёсць расійскамоўны, але шчыра кажучы, ён гаворыць на трасянцы, база якой беларуская. Большая часть слов яно беларускае. Гэта не я, які такі ха-ха-ха, моя core language, на жаль, руская. І таму, калі я раблю памыл, я гавору рускія словы замест беларускіх. А ён наадварот. Ён прынёс у сваю мову штосьці накшталт можа быць, альбо як там яго... Между прочым. Между прочым. Нет, между прочым. Между прочым. Ну, штосьці такое. Польска-расійска. Ты як іншаземец, які спрабуе выгаварыць замежныя словы. І ён, не гледзячы на тое, што ён гаворыць, ён сябе выдае гэтай мовай. І гэта для мяне вось якраз адзін з самых якасных прыёмаў, якія ёсць у гэтай п'есе, таму што паказана, што ён все-таки беларус тым самым. То есть, што ён беларус, які пытаецца быць кімсьці іншым. Мікіта, нібыта тое, што ён гаворыць і тое, хто ён ёсць, не сутыкаецца на ўзроўні мовы. І гэта класны кантраст, але, на жаль, для мяне гэта класны кантраст толькі для галоўнага героя, і тое, што я гаворыў, п'еса моноцэнтравана. Яна зроблена адносна аднаго персанажа, і гэты персанаж дужа класна прапісаны, але ўсе астатнія, нібыта больш яны закінуты на якуюсь паліцу. І гэта прыводзіць да таго, што калі аўтар сам высмейвае таго персанажа, які ён прапісаў больш за ўсё, і не дае некую альтэрнатыву, яно для мяне атрымліваецца нібыта незбалансаваным. Ён зрабіў з Мікіты, ну не тое, каб дурніцу. Для мяне гэта чалавек, які не ўспеў пасталець. Напрыклад, я таксама ў 2007 быў Эмма. Ну і што, зараз я не Эмма. Адносна ўсіх персанажаў п'есе я разумею яго. Я яму магу спачуваць, таму што для мяне яму не хапіла часу пасталець. Всё. Гэта адзінае, што я разумею адносна гэтага персанажа. Ну, у яго і не было часу пасталець, каб спакойна пасядзець, падумаць, паразважаць наконт таго, кім ён хоча быць у будучыні. Адна акупацыя, другая акупацыя, потым ты не ведаеш, што будзе далей, і трэба прыстасоўвацца да ўмоваў жыцця. Так, і Бог, які яму супрацьстаіць, ён паказаўся мне, на жаль, ну, вось такім пластыкавым. Яны гаворылі больш, чым рабілі. Ну, з іншага боку, мне здаецца, і Купала і хацеў зрабіць гэту п'есу адносна невялічкай. І галоўнае, што ён хацеў паказаць не асобу кожнага чалавека, які ўдзельнічае ў гэтай п'есе, а самі падзеі, якія адбываюцца, і як да іх прыстасоўваюцца людзі. І, мабыць, нават не важна, якое у цябе было мінулае, галоўнае, як ты дзейнічаеш зараз. Альбо, калі б ён паспрабаваў гэта прапісаць, было бы відна, што кожны ну, тады можна прыспасоўваецца, як ён можа. І бачна, што кожны з нас можа страчваць частку ідэнтыфікацыі, каб проста адаптавацца. І каб захаваць сябе як чалавека, як асобу. І свой псіхічны стан. Так. І мы проста ніхто не ведае, якую частку прыйдзецца прынесці ў ахвяру, каб гэта адбылося. Хтосьці выбірае путь вялікай ахвяры, а хтосьці выбірае путь меншай здрады адносна сябе, а хто-то застаецца тым, хто ён ёсць у той жа самаідэнтыфікацыі, самасвядомасці. Кожнага атрымліваецца па-рознаму. Добрая думка. І хто мы такія, каб яго асуджаць? Так, это лозунг нашага падкасту. Мы думалі, што ён будзе рабі нечаканае, але аказалася, што хто мы такія, каб асуджаць. Вяртаемся да біяграфіі Купалы. Мы спыніліся на 1922 годзе. У яго там якісь пачаліся арэшты, ператрусы. Ездзіў у гэты акоп, піша там тутэйшых і... І далей, у 22 годзе, разам з іншымі беларускімі паэтамі ён паспрабаваў стварыць літаратурную суполку пад назвай «Вір». І калі ДБУ пачалі праверку яе будучых членаў, то атрымалася, што амаль усе яны адмоўныя мелі характарыстыкі, а Янка Купала быў назван нават беларускім пісьменнікам-шавіністам. І суполку забаранілі. У чэрвені, дакладна 10-го, 1925 года СНК БССР прысвоіў Янку Купалу званне народнага паэта БССР, а таксама пастанавіў прызначыць яму
пажыццёвую пенсію і вызваліць ад пасад, якія той займаў, каб стварыць спрыяльныя ўмовы для творчай працы. Чаго намагаўся, то і атрымаў. Не любіў цяжкую працу, фізічную. Всё, яго ад яе пазбавілі на ўсё жыццё. У канцы 20-х у БСР па згортванні палітыкі беларусізацыі стаўленне да нацыянальных дзеячаў пагоршылася. Бальшыня з іх трапіла пад палітычны пераслед. Купала папаў пад рэзкую крытыку. Яго абвінавачвалі ў так званай нацдэмаўшчыне і ідэалізацыі мінулага. І ў гэты перыяд творчая актыўнасць Купалы рэзка пагаршаецца. У 30-м годзе раскулачылі маці і сястру паэта, але праз значнасць асобы Купалы яны змаглі пазбегнуць ссылкі. То есть яго сям'я 2 разы попала пад нібыта раскулачванне. Першапачаткова яны страцілі сваю шляхецкасць, а потым пры савецкай уладзе яны зноў такія, а цяпер вы шляхта ўсё ж такі, і раскулачылі яшчэ раз. Так. У НКУС з кніг беларускіх пісьменнікаў рабілі кастры. Цяжкі час быў для пісьменнікаў. А ў крамах у іх заварачвалі нават ежу. Баяўшыся рэпрэсій, беларусы самі сталі адмаўляцца ад беларускай мовы. Улетку 30-го года ў газеце «Звезда» з'явіўся артыкул Лукаша Бэнды «Шлях паэта», у якім Купала абвяшчаўся ідэолегам буржуазнага нацыянал-адраджанізму. Неўзабаве Купалу пачалі выклікаць на допыты ў ДПУ, яму прыпісваліся лідарства ў сфабрыкаваным спецслужбамі Саюзе вызвалення Беларусі. Вось такіх саюзаў яны стварылі каля 30 штук. Ну, фейкавыя справы. Так. У лістападзе таго ж года Купалу паўторна выклікалі ў ДПУ па той жа справе. І 20-го альбо 22-го, дзе, як пішуць, лістапада 1930 года, пасля допыту ў ДПУ, Янка Купала зрабіў спробу самагубства праз харакіры. То бок, распароўшы сабе жывот. Ну, прабачце, харакірі, сур'ёзна. Гэта ж, гэта самае балючае, мне здаецца. Так, як у кагосьці запытвалася самагубства, кажуць, што это адно з самых балючых, таму што ты паміраеш павольна. Ну, канешне. На стоны паэта прыбегла яго жонка, якая знаходзілася ў суседнім пакоі, і хутка яму выклікалі дапамогу. Па суседстве з імі жыў Стэфан Луцкевіч, гэта стрыечны брат тых самых Антона Івана Луцкевічаў. Вось ён выратаваў Купалу. У снежні 30-го года ў газеце «Звезда» быў апублікаваны пакаянны ліст Янкі Купалы, у якім паэт прызнаваўся ў памылках, шкодных поглядах, абяцаў парваць з кулацкім нацыяналістычным адраджанізмам і аддаць усе свае сілы сацыялістычнаму будаўніцтву. Ну і па шматлікіх меркаваннях сапраўдным аўтарам пакаяннага ліста ўсё ж такі быў Лукаш Бэнда, а сам Купала падпісаў яго пад націскам. Літаратурная актыўнасць Купала ажывілася ў сярэдзіне 30-х гадоў, але яго творы падвергаліся ўсё роўна значным цэнзурным праўкам. І яго творчасць складваецца з прасавецкіх вершаў і артыкулаў, якія не мелі ніякай асаблівай мастацкай вартасці у параўнанні з тым, што ён пісаў раней. То бок пад прымусам ён пачаў пісаць пра савецкія рэчы. Кожны прыносіць сваю ахвяру. Так. Каб прадаўжаць дзейнасць. І ў 37-м годзе Купала зноў аказаўся ў спісе чарговых ахвяр рэпрэсій. Мясцовыя рэпрэсіўныя органы нават звярталіся да найвышэйшага кіраўніцтва па дазвол на яго арышт. Аднак такой санкцыі яны не атрымалі. Па словах Веры Данілаўны Міцкевіч, унучкі Якуба Коласа, з якім стасаваўся Купала, у 38-м годзе яе дзед спаў не распранаючыся. Побач з ложкам ён ставіў валізцу са зменнай бялізнай, правіянтам і прыборамі для галення. То бок, вось як яны жылі. Так, як яны жылі. Што самае цікавае, у студні 39-го года паэта ўзнагародзілі ордэнам Леніна. І ў 39-м годзе ён удзельнічаў у рабоце народнага сходу заходняй Беларусі, які прыняў дэкларацыю аб уз'яднанні заходняй Беларусі з БССР. Вось тебе хнут, вось тебе пралік. Так, менавіта так з ім мы гулялі, і, мабыць, у 30-м годзе ён і не вытрымаў гэта. Пераходзім да апошніх гадоў Купалы. Напад Германіі на СССР у час Другой сусветнай вайны Купала сустрэў у Каўнасе, дзе 22 чэрвеня 41 года ён спыніўся па дарозе з Рыгі, вяртаючыся са з'езда пісьменнікаў савецкай Латвіі.
У першыя дні вайны ў Менску згарэлі ўсе яго архівы і бібліятэка, а 4 чэрвеня 42 году Купала быў выкліканы ў Маскву тэлеграмай ад старшыні Саўнаркама БССР Івана Былінскага. І тут пачынаецца самае вясёлае. 28 чэрвеня ў Маскве без паловы на 11 вечара Купала загінуў, упаўшы ў лесвічны пралёт 10-го паверха гатэля Масква. Існуе 3 версіі смерці. Няшчасны выпадак, самагубства, забойства органамі савецкай бяспекі. Першае – гэта няшчасны выпадак. Тое, што Янка Купала упаў менавіта з 10-го паверха, недакладна, бо на 7-м былі знойдзены пырскі яго крыві і яго туфля. Менавіта туфля і з'яўляецца моцным доказам супраць версіі пра няшчасны выпадак. Туфля была туга зашнураваная, а значыцца не магла проста так зляцець, калі б Купала сам перакуліўся праз парэнчы. Варыянт з няшчасным выпадкам альбо самагубствам адмаўляла і жонка Купала Уладзіслава Францаўна. Яна заўсёды старалася быць побач з мужам, а тут тэлеграмы ў Маскву выклікалі толькі Купалу, маўляў, дадатковых месцаў для пражывання няма. Яна не хацела яго адпускаць, але што зробіш? Сакратар ЦК КПБ Мікалай Аўхімовіч увогуле вылічыў вельмі дзіўную версію, што Купала нібыцца ушчыпнуў афіцыянтку з паўносам, а тая у адказ, не падлічыўшы свае сілы, адштурхнула яго настолькі моцна, што Купала перакуліўся цераз парэнчы ўніз. Уладзімір Нікляеў, беларускі літаратар, у адным з інтэрв'ю расказваў, што быў у гэтай гасцініцы, дзе памёр Купала, і кажа, што немагчыма фізічна падслізнуцца і перакуліцца. Аўхімовіч казаў яшчэ, што афіцыянтку тады затрымлівалі, але хутка адпусцілі, бо не было доказаў пра яе злаўмысныя намеры дзеяння. Хаця па крымінальнаму кодэксу ёй пагражала да 3 гадоў пазбаўлення волі, а тут взялі і адпусцілі. То бок усё роўна, нават калі гэта было выпадкова, яе ўсё роўна мусілі пасадзіць. Але не зрабілі гэтага. Другая версія – самагубства. Да гэтай версіі гісторыкі ставяцца вельмі крытычна. Купала не пакінуў аніякай запіскі, як гэта было ў 30-м перад няўдалаю спробаю пайсці з жыцця. І Купала меў усё ж такі шмат планаў на будучыню. Так, станаўленне БНР правалілася, адбываліся масавыя рэпрэсіі. Усё гэта падрывала яго маральны стан, але тыя, хто сустракаў у той год Купала ў Маскве, казалі, што ён знаходзіўся ў дастаткова добрым стане і прынамсі ў такім, каб дакладна не сканчваць жыццё самагубствам. Трэцяя версія – забойства органамі савецкай бяспекі. Пра версію забойства ў канцы свайго жыцця казаў і Петра Глебка, які бачыў 3 мужчын з ваеннай выпраўкай у касцюмах, якія пакідалі месца трагедыі, і жанчыну ў сінім касцюме і берэце, якая падымалася па лесвіцы паверхам вышэй. Усе відавочцы тады падпісалі пагадненне аб неразглошванні. Таму Глебка толькі перад смерцю вырашыў расказаць тое, што бачыў. Дагэтуль маскоўскія архівы застаюцца схаванымі, а значыцца, што і смерць Купала застаецца нявысветленай. У 1990-е гады старшыня міжнароднага фонду Янкі Купалы сумесна з кіраўніцтвам Дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі Купалы паслалі запыт у ФСБ Расіі з пытаннем пра абставіны смерці паэта. Прыйшоў адказ, у якім паведамлялася, што няма ніякіх дакументаў, акрамя афіцыйнага паведамлення на імя Берыі. У ім паказваецца, што сведак гібелі няма, як няма і заключэння аб выкрыцці, аб наяўнасці ў крыві паэта яду альбо алкаголю. Паспешная крэмацыя тлумачыцца значнымі знешнімі пашкоджаннямі. 1 ліпеня 42 года пасля крэмацыі Янка Купала быў пахаваны на ваганькаўскіх могілках у Маскве. У дзень крэмацыі сакратар ЦК КПБ Тимофей Гарбунов даў загад свайму намесніку Волошыну знішчыць рэчы Купалы. А ў ліпені 1962 года урна з прахам перавезена ў Менск і перапахавана на вайсковых могілках побач з Якубам Коласам. Тут пахавана яшчэ і маці паэта. Рыгор Барадулін, дарэчы, успамінаў, што перапахаванне праху Янкі Купала адбывалася ў поўнай сакрэтнасці. На сталінскі лад. Параде, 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 параде. Окей, давай перайдзем да парад. Я вырашыў, што ў гэты раз іх будзе менш. Адзін фільм, адна кніга, адзін серыял. І, дарэчы, для вас, слухачы, у нас парады і ад Кірыла, і ад мяне. Ён дае парады
пра тое, што можна паглядзець і пачытаць? Пачытаць адносна сацыяльнай праблемы, сённяшняй праблемы самаідэнтыфікацыі, той, што мы паднялі на пачатку, а ты, як я разумею, больш даеш сродкі, у якіх можна паглыбіцца. У біяграфію Купалы, у яго творы, на якія былі пастаўленыя фільмы. Ну, верагодна, можаш ты распачаць. Кнігі. У мяне іх две. Першая, паводле падрыхтоўкі, што б я параіла прачытаць, гэта мемуары Паўліны Мядзёлкі «Сцежкамі жыцця». Усё ж такі. Так. Яны напісаны па-беларуску, тому будзе дастаткова цікава чытаць. Другая кніга Янка Купала аўтара Лойкі Алега. Яна з серыі «Жыццё выдатных людзей». І нягледзячы на тое, што кніга пісалася ў савецкія гады, там змяшчаецца шмат фактычных біяграфічных звестак. Цэнзура, канешне, ёсць, але яна не перашкаджае тым біяграфічным звесткам, якія будуць важныя для усведамлення таго, хто такі Купала. Далей фільмы. Іх 6. Не ўсе гэта прям фільмы. Першая Купала, самы знакаміты, які быў зняты ў 2020 годзе на беларускай мове пра лёс самого пісьменніка. Вельмі прыгожы эстэтычны фільм і ўсё нібыта па біяграфіі. Далей Павлінка, на рускай мове зняты фільм, і ўсе астатнія, далей, які буду казаць, на жаль, зняты таксама на рускай мове, але як ёсць. Павлінка 52-го году, далей Магіла льва 1971 году. Гэта экранізацыя паэмы Магіла льва, і рэжысэрам там быў Валерый Рубіншык, які, дарэчы, здымаў «Дзікае паляванне караля Стаха» па Караткевічу. Наступны фільм «После ярмаркі». Экранізацыя п'есы Паўлінкі, гэта як музычная камедыя больш ужо ідзе, 72-го году. Далей экранізацыя п'есы «Раскіданае гняздо», аднайменны фільм рэжысэра Барыса Луцэнка, які ладзіў шматлікія пастаноўкі на сцэне нацыянальнага драматургічнага тэатра імя Горкага. Ён ставіў Купалу, Караткевіча, Шолахава, Шекспіра і іншых. І апошняя парада гэта Павлінка Нью. Гэта мюзікл з 2007 года. Як стары блакітны аганёк, калі розныя песні сумяшчалі пад нейкі адзін сцэнар, і вось у 2007 годзе па беларускаму тэлебачанню вось вырашылі ўзяць тэматыку Паўлінкі. Таксама можна пасмяяцца, паслухаць некаторыя старыя песні. Фільм, серыял альбо кніга? Да, серыял. Серыял называецца «Містер Корман», і галоўны герой Джош Корман, ён малады настаўнік, які трапляе ў такі вот крызіс самаідэнтыфікацыі, калі ён змагаецца з адчуваннем якойсь сваёй недаацэнёнасці, імкнецца знайсці сваё месца. У яго ёсць праблемы з сям'ёй, сябрамі, былая дзяўчына, і он стараецца знайсці вось гэты баланс. Фільм альбо кніга? Кніга. Тут у мяне моя улюбёная кніга, гэта аўтар, адзін з замежных аўтараў, якому я гатова аддаць сваё сэрца. Гэта Бакман, Фрэдэрік Бакман. І ў яго дужа многа гісторый адносна людзей, якія ці страцілі штосьці, ці наадварот пытаюцца знайсці. І вось гісторыя адносна пошуку новай самаідэнтыфікацыі, новага пуці. Гэта Брыт Мары. Тут была Брыт Мары. Вось, яна такая ідэальная хатняя гаспадыня з ОКР галаўнога мозгу, якая дазнаецца, што яе муж ёй здрадзіў. Яна глыбока пакрыўджаная, і яна робіць тое, што яна ніколі не рабіла. То есть таксама утрараваная історыя, што яе кожны дзень аднолькава праходзіць. А тут яна такая: ідзі ў дупу, я бяру і еду, куды вочы глядзяць. І яна прыязджае ў маленькую, наколькі я разумею, нарвежскую вёску, і яна паціху бачыць, што там жывуць усе так расклябана, а яна ж такая вось, все патрэбна быць па плану. І яна выпадкова становіцца галоўным трэнерам по футболу 60 гадоў альбо штосьці такое. Ёсць фільм, але я не бачыў фільм. Я дужа полюбляю кнігу і дужа раю пачытаць менавіта яе. Вось, і ў нас застаўся фільм, ён называецца «Найгоршы чалавек на свеце». Гэта нарвежскі фільм 2021 года. Гэта драматычная камедія, яна напісана ў стылі, яна
нават снята ў стылі вось такой гісторыі з пралогам, эпілогам, не помню колькі там дзей. Вось. І гэта гісторыя пра маладую жанчыну, якая імкнецца знайсці сваё месца ў свеце і вызначыць сваё жыццё. Просто. Яна таксама робіць нечаканае, яна штосьці пытаецца змяніць, і як Мікіта, яна просто сталее трошки, і вось калі ў яго гэта сталенне, яно дзіўнае і выклікае некаторыя пытанні, у яе яно тое ж выклікае пытанні, але ўсё ж такі яе харызма і яе жыццёвы путь прываблівае. Шчыры дзякуй, што праслухалі выпуск да канца. Калі вам спадабалася, падтрымайце нас адзнакамі на платформах Apple Podcast, YouTube, Яндекс.Мьюзик, Spotify. Пакіньце свае каментары альбо падзяліцеся выпускам са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа прасоўванню падкаста ў масы і як мага большай колькасці людзей даведацца пра цікавосткі беларускай літаратуры. Таксама вы можаце падтрымаць нас на Patreon у Бусці. Гэтыя грошы пайдуць мне на слоўнік беларускай мовы. А яшчэ у нашага падкасту ёсць Instagram, каб вы не забываліся. Вы з лёгкасцю знойдзеце старонкі ў Instagram і YouTube праз пошук па слову умоўная, кірыліца альбо лацінка. З вамі былі Наста і Кірыл. Усім шчасліва і не забывайцеся на беларускую літаратуру. Яна таго вартая. Умоўны я, такі як ты, так я. Умоўны я, такі як ты, такі як я. Умоўны я. Сядзяць і гутарацца іх, каб ведаў Беларусь весь мір. Умоўны я, такі як ты,